Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і працягнем мы наше абмеркаванне з палітычным аглядальнікам Віталем Цыганковым. Добрый дзень, Віталь. Прывітанне, дзякуй за запрашэнне. Віталь, ну я па-першае пачну з віншавання, што ты вярнуўся на вялікі экран і зноўку да сваіх... Людзі падумаюць, Голливуд, БТ, ты ўж договаривай. Ну, амаль што, на Белсат, дзе зараз у тебе ўжо две праграмы будзе. Не, ну, одна сапраўды аўтарская, другое я веду аналітычную праграму ў нядзелю па чарзе з іншымі вядучымі, як бы вынікі тыдня Белсат студыя, но моя аўтарская называецца «Цыганков высновы». Оригинально. Ну, вось такі, как бы, жанр Белсата мне, ну, настояли фактычна калегі, кіраўніцтва, каб было прозвішча ў маёй праграме, ну, я чаму не буду супраць, то бок не моя эта ідэя, ну, але гэта такі па аўторках і пятніцах аналітычны, публіцыстычны, хутчэй прызнаюся, больш публіцыстычны, все-таки там не чыста аналітыка, а больш пылымяная, гарачая публіцыстыка, аўторак і пятніцы ў эфіры, потым і на сайце Белсат, і на белсатаўскім ютубе, конечно. Так что заходзьце, глядзіце, подписывайтеся. Ну, перш за ўсё, конечно, подпісаўшыся на YouTube канал Еўрарадыё, потому что самыя гарачыя і дзесьці, можа быть, з пэўным таким з падачай гумарыстычнай, як мы гэта любім з Віталём, гэта адбываецца тут у нас, там ён больш сур'ёзны, больш такі, как бы, рашучы, а у нас больше яскравы. Я могу сказать, ну, все-таки, у меня там, ну, на дадзены момант и все жыццё моей творчасці было, ну, прынамсі, апошнія дзесяцігоддзі, у меня полная свобода творчая, дзень, як у тебе тут, так у меня там в своим авторским жанре. Я, конечно, обговорываю темы с коллегами с пункту гледжання, якая найбольш пойдзе, и ясно, что я, может быть, хотел бы поговорить там, умоўно скажем, про нейкія там сусветныя ідэалогіі, там пра праблемы свету, ну, але гэта все-таки для наших СМИ так, каб толькі пра гэта не праходзіць, і таму все-таки пераважна, конечно, я буду говорить про наши беларускія праблемы там. Ну, а вось про гэтыя сусветныя ідэалогіі і ўсё астатняе, нават, может быть, не столькі тут, хотя мы таксама часам закранаем, але вось, скажем, у телеграм-канале альбо у Фейсбуку Віталя гэта там ёсць, і можна там устроіць такі дэбаты, назовем гэта так, у каментарах, да якіх Віталь любіць подключацца, накидваючы новыя тэзісы на вентылятор свайго абмеркавання. Дзякуй. Добра, давай, Віталь, все ж таки пачнем да глобальных тэмаў. З чаго пачнем? З міжнародкі ці з унутрана-беларускіх праблемаў, пытанняў? Ну, я ведаю, что ты даўжэй зачалага сочыш за Лукашенком. Я все-таки не, тым больше зараз у мой коллега на Белсаце, я не буду ничего критичного говорить. Я не хочу, каб ты крытычна казаў пра Чалага, мы про Лукашенко. Не параўнаць, наколькі он глыбока унурваецца в гэтую праблему Лукашенко, і он глядзіць кожны. Я толькі па неабходнасці і часам там вытрымкі, прызнаюсь, нават нельга казаць, это такое палітычнае глядание. Ты павярхоўна падыходзіш. Не все его прамовы праглядаю, так сказать, только калі трэба, калі про это пишу, але добраахвотна мяне это не прымусіш, это уже калі па працы толькі трэба. Ну, але тым не менш, як ты ацэньваеш, вот што-небудзь новае у яго сённяшніх вось гэтых вандроўках па палях ты адзначыў ці не? Бо ўсё ж таки это не новая з'ява. Ён, здаецца, з самага пачатку як узяўся, вырашыўшы, што яго асноўны электарат знаходіцца там, туды ездзіць, так і працягвае. Ну, думаю, адначасова, канешне, стратэгічна па паводзінах гэта нічога новага, але ну некаторыя матывы за апошнія вось паездкі можна было пачуць. Напрыклад, на гэтую тэму вот там не балаваць селян. Вось другая, ну, важная тэма, якую мы, напэўна, все... А то такія збалаваныя вельмі. Да, они такія там запіваюць, не ведаю, кальмараў шампанскім французскім. Ага, яшчэ выбіраюць, з якога боку ім антрыкот трэба падносіць. Так, і з якога боку якой там рэкі выбіраць шампанскае, з якога рэгіёна. Вось как неяк ён так, разумееце, з гэтымі, што сапраўды весь тыдзень абмяркоўвалі, баюся, тут ужо не скажу кардынальна новага, але все-таки можно выказаться про гэтую вось посылку нерадзівых, як он называе, селян і чыноўнікаў войска. Так? Тут ввогуле забавная адбылася такая рокіроўка, калі задумацца. На фоне того, что ён там тыдзень і пасля этого чыноўнікі, то есть не просто ляпнул, як бывае, памятаеце, ляпнул про электрычнасць, мы 3 дні абмяркоўвалі, там электрычнасць отключили вечером в Менску, а потым зноў включили, он кажа, да что вы такое, кто это сказал? А кто это все это сделал? Кто это придумал там, что это вы
вы такой, я просто поразважал про экономию, а вы там нарабілі, а тут нет, тут ну таксама можна было б адразу праз дзень-два забыць, але чыноўнікі пачалі то, что называется, взяли под козырек, уже пачалі дакладваць, там военкомы бегаюць па вёсках, шукаюць, хто там недбайна працуе, там недбайных чыноўнікаў, там уже паведамляюць, што столькі-то мы заберем, то бок гэта ўжо закруцілась машина, і вось якая забавная рокіроўка на фоне того, что Міністэрства обороны паведаміла, боюсь назваць лічбу 700, да, ну, военных вайскоўцаў Міністэрства обороны паслала ўжо на палеткі Віцебскай там і Гомельскай абласцёў. То бок селян ці чыноўнікаў войска, а вайскоўцаў на сельскую гаспадарку. Я думаю, гэтую творчую ідэю Лукашэнкі яны маглі бы развіць. Ну, напрыклад, там, не ведаю, рабочих з завода в больнице замест дактароў. Дактароў на склады цягаць грузчыкамі там... Главное, не Вальберас. Да, да. И гэтак далей. Што заўгодна. Айцішнікаў можна там, зноў-такі, на самае слабае, што ў нас, на сельскую гаспадарку, а селяне в IT, асабліва пасля пенсійнага ўзросту, там найбольш. Ну, карацей, як казалі в нашай маладосці, шыза косіць нашы ряды, трошкі ёсць, але, ну, ёсць, ведаеце, заскокі асобнага чалавека яны застаюцца, а тут яны становяцца дзяржаўнай палітыкай. Я не прыхільнік, конечно, таго, што там вось любяць людзі, нам Лукашенко свихновался, ненармальных і так далей. Не, я про тое, што гэтым, конечно, ёсць нейкі сэнс. Гэта та самая мілітарызацыя, калі уж ты фактычна, так сказать, сказаў, што вот я про это уже пісаў, то такі был у меня допіс, мілітарызацыя, якая не вядзе да вайны. То бок яна не заўсёды вот зараз абмяркоўваюць там новую частку там каля зноў-такі в Гомельскай обласці, да, будзе размешчана. Але сэнс вот мілітарызацыі грамадства, ён не таго, каб это, ну, па-першае, да, другі сэнс, каб грамадства было гатовае да вайны, бо Лукашенко разумее, што пакуль ён адбіваецца і можа так скласціся, што ўсё-такі адаб'ецца, але ж ён ведае Пуціна, ён ведае, што все рацыянальныя довады могуць в нейкі момант адпасці, і вот стукне ў галаву, і Пуцін прымусіць, і можа наступіць той момант, калі ён не зможа сказаць «не». І ніхто ім не даст такой магчымасці нават. І тады для этого моманту трэба гатова. І вот все гэтыя 4 гады на самой справе Беларусь даволі істотна сапраўды мілітарызуецца, пачынаючы ад зменаў законаў, калі беруць уже і безрукіх і безногіх, вобразна кажучы, у мяне, у маіх сяброў знаёмых Беларусі дзеці, которые прыходзілі, ну, военно обязанного ўзросту, і ім казалі, у вас все нормально, тэрміновка альбо ввогуле, як это назваць, белабеля, да, по-моему, калі по здоровью армии. И он смело приходит на эту самую, на комиссию, все прошел, в конце ставить годен. Тому что там и законы изменились, и такая установка всем этим военкоматам. И ее натекает с Беларуси. И так довольно шмат людей. То есть зараз они изменили законы, берут уже и с астмой, и с плоскостопием. И то, умовно кажучи, такая идея прикрытая, не прикрытая, але мобилизация? Милитаризация, ну, не мобилизация, мы не можем казать. Ну, милитаризация, да, але калі вот брать с теми ж самыми вот нібыта гэтыми сялянами, гэта что? Ну, там же ж подкач, ці там, скажем, афіцыйна яны нібыта адпраўляюць таких вот сялян, а насамрэч чаму у ССА, чаму на украінскую мяжу? Ну, я думаю, гэты он ляпнул, ніхто іх ССА не возьме, там все-таки трэба штосьці ўмець, а людей, ну, скажем, пэўнага ўзросту ці без пэўнай падрыхтоўкі фізічнай, которую там годами, так сказать, ці як мінімум, калі срочники, то 1,5 гады трэніруюць, немагчыма. А іх, конечно, заберуць на зборы. Вось, в гэтым ёсць как бы не парушэнне заканадаўства, зборы весь час. То, што в Беларусі в абіходзе называюць партызаны, так? Пастаянна трапляюць людзі на такія зборы. Вось, і тут нават парушэння закона няма. Але для чаго ён то нагнетае? Вось дзве рэчы. Першае, сапраўды быць гатовым да самага горшага варыянта сцэнару. Ну, а другое, гэта нават калі гэты сцэнар не наступіць, то вот эта мілітарызацыя грамадства дазваляе яго лішні раз, ну, больш строга кіраваць ім, больш нахабна ім кіраваць, калі паўсюль пагроза вайны, пра што ён неаднаразова кажа, як то ён выказваўся Лукашенко. Мы не в мірны час жывем, мы жывем ваенны час сваім ваенным чыноўнікам. Вось. І пад гэта грамадства павінна ведаць, што любыя, ну, крокі по далейшаму, скажем, абмежаванню рэальных правоў людзей,
по абмежаванню іхняй свабоды, там нават перасоўвання ўсяго, яны будуць абмежоўвацца вот дзякуючы таму, што вайна на парозе, што все супраць нас, што мы в абложанай крэпасці. Так што вось гэтая мілітарызацыя мае сэнс не толькі той патэнцыйна ваенны, але і сэнс больш, ну скажем, нахабнага строгага кіравання грамадствам дзякуючы вось гэтым матывам пад гэтай маркай. Давай троху вернемся да пачатку ўсё ж таки про вот гэтыя поездки, про незадаволенасць беларусамі Лукашенко, то ізноўку не той народец дастаўся ему ў чарговы раз там ці як вот. Ну бывает, то он расхваливае, а то вось народец неправільны, дысцыпліны няма, і галоўнае, як я гэта про это пісаў, аналізаваў, разумееце, там гэтай момант, калі глядзець афіцыйныя СМІ, дзе ён разважае пра дысцыпліну, ну цягам реально 2 хвілін ён слова дысцыпліна сказаў 7 разоў. Ну то бок чалавека трошки, то што мы бы сказалі, заклініла, так, на гэтай тэме. Калі людзі думаюць, што вось трэба, ну, каб эканоміка палепшалася, нейкія інавацыі, інвестыцыі, там, скажем, маёмасныя змены, рэформы, больш зацікаўлення, вышэйшыя заробкі, ну, скажем так, актывізацыя нейкіх стымулаў матэрыяльных, перш за ўсё, і гэтак далей, то ў яго адзін выхад на ўсё — дысцыпліна. Вот так і нуляе грамадства. В этом сэнсе он з 94 года не змяніўся, сапраўды. Там абставіны вымушаюць его змяняцца, там дапускаць там гэтых прадпрымальнікаў, якіх он хацеў бы там удушыць, яшчэ павітацца з апошнім прадпрымальнікам. Гэта, скажем, нашим гледачам такая цытата ад Лукашэнкі 90-х гадоў, калі он реально хацеў всіх іх закрыць. Вось. Ну, але жыццё прымусіла, што і трошки рынку трэба. Але, ну, часамі гаворыць ясна на публіку, але уже на публіку гэта няма сэнсу гаварыць, бо это не падтрымліваецца грамадствам. Все это вот грамадства, разумее, у нас все социология показывае і неабходнасць рынка, і прадпрымальнікаў, і ініцыятывы, так сказать, і заробкаў нармальных, нават, ну, скажем, грамадства ўспрымае даволі спакойна, што ёсць розніца в заробках. Часам у нас лічбы это нават лепш, чым в сучаснай Европе заходняй. Людзі беларускія даволі прарыначныя, як показывае социология, не будем тут разжевывать, но поверьте, такие лічбы ёсць. І вот ён с этой дысцыпліны показывае, что это вот его асабістае. Вот ён вот лічыць, сапраўды ніякіх іншых варыянтаў палепшыць эканоміку, акрамя як дысцыпліна, вот, маўляў, кожны умоўны дядя Ваня, ці неважна, дядя Віталь на кожным рабочем месцы будзе, не ведаю, больш актыўна суваць гэтую дэтальку там куды-нибудь в этот аппарат рабочий. Ну, ты суй хоть в 10 разоў хутчэй, это немагчыма, там, стахановцам будь. Стаханов, дарэчы, ведаеце лёс его там спілся в конце жыцця, да. Это цяжкі вельмі лёс быў, і он, так сказать, падал прыклад, але сам прыкладам в этом сэнсе не з'яўляўся. І вось ён думае, што нет, гэта будзе... Зараз мы бачым, як ва ўсім свеце працуюць больш самыя неразвітыя краіны, так, умоўны Бангладеш там, вось, ну, па гадзінах менш за ўсё працуе хто? Немцы, датчане, вось, краіны Европы, самым высокім узроўнем жыцця. Таму што ні працы гадзінах, ні дысцыпліны выміраецца магчымасць эканамічнага поспеха. Там заваёвы рынка, выбіранне правільнай стратэгіі, на што там краіна можа паставіць, інвестыцыямі, якія павінны расці. Калі гэты дядя Вася ці дядя Віталь будзе класці нейкую дэталь, там даволі хутка, а робот можа зрабіць на хутчэй, чым 10 такіх дядзяў. Вот інвестыцыі як палепшаюць адразу. Ну, як шляхам японцы ішлі, яны вырашылі, што не будзем браць там, як в Европе, мігрантаў танных, а будзем все-таки палепшаць роботизацию, механизацию. На сёння у яго шмат недахопаў в Японии, але в этом сэнсе яна самая прасунутая краіна в свеце, таму што вырашылі так. Но вот Лукашенко, так, дысцыпліна гэта лішні раз показывае і ягоны падыход, і то, што сапраўды не падабаецца ему народец, то, што не прыязджае. Там же ввогуле смешана, это сапраўды ўжо для эканамістаў, на якім прыязджаў на гэты лямпачны завод, які выпускае этой лямпачкі по нейкай тэхналогіі 20-го, скажем, не будем говорить 19-20-го стагоддзя, калі уже давно трэба зусім іншыя, і ён там, вось, ну, ну як же, давайте, вы же уже пераходзьце. І, ну, в рынкавай рэальнай эканоміцы, дзе дзяржава не падтрымлівае нашымі, так сказать, грамадзян бюджэтнымі грошамі, якія все грамадзяне плацяць падаткі, такія стратныя прадпрыемствы, оно б давно бы альбо вымерла, альбо перабудавалась бы і стала бы выпускаць гэтыя лямпачкі сучасныя, так сказать, энергазберагаючыя. А гэта існуе
выпускае гэтыя лямпачкі, которые яшчэ нашы бабушкі, дзеды бачылі, і Лукашенко прыязджае і разважае, як же это прадпрыемства палепшыць. Сюр. Ну так, да. Ось, дарэчы, Вожык Патрыёт піша: уся гэтая разбудова военнай машыны, яна не стварае дадатковую матэрыяльную нагрузку на сістэму. Ну, ввогуле, любая дадатковая вот этая нейкія структуры, яны, безумоўна, ствараюць пэўную нагрузку. Калі там увялі нейкіх ідэолагаў на кожным прадпрыемстве, военрукоў, ці там яшчэ дзе-нибудь у кожным класе, у кожнай школе. Беспрацоўя няма у нас. В іншай краіне яны бы былі беспрацоўнымі, а у нас вучаць, які прошла весна, настало лето, спасибо Лукашенко за это. Вось за это атрымліваюць заробак. Так что тут таксама уладкавалі таких, ну в основном же хто в ідэолагі, адстаўнікі там тыя ж самыя, у нас же там 44, 46, так, 48 гадоў уже люди с погонами выходзяць на пенсию. Не при людях будет сказано, это молодейшие за меня люди, и мы с тобой подобны на пенсионеру, а они подобные, они уже, знаешь, в расквете сил, они уже пенсионеры. Ну, им пенсии мало этой, которые в 2-3 разы выше, чем у звычайных громадян, им еще треба идеологами зараблять, так они мают и каким-нибудь там идеологом, и еще свою пенсию военную, якая больше, чем у любых звычайных громадян. Ну, вот это отказывает человеку, да, хіба не нагрузка на бюджет? Конечно, нагрузка. Таких дармоедаў поўна на бюджэце, абсалютна, ад ідэолагаў да всякіх ахоўнікаў в месцах, куды ніхто не прыходзіць і дзе трэба сидзець ахоўваць. Это ж агульная такая тэндэнцыя Беларусі. Я памятаю, яшчэ Беларусі пісаў, што все жыццё хадзіў в падаткавую, хадзіў, да, і там нікога, ну, прыходзіў в кабінет, все, запаўнял і сыходзіл раз в год. А потым некім 19-м годзе ці 20-м з'явілась на ўваходзе пост і сидзіць міліцыянерка. Вось, в погонах дзяўчына, і пытаецца меня: куды ідёце? Я кажу: футбол играть. Ну, в своим стиле. Ну, иду податковую до своего кабинета. Ну, проходьте. Вось. Але жена атрымлівае заробак, будзе атрымліваць пенсію за то, что я тут села теперь и пытается у людей, якія ідуць податковую, куды вы идете в податковую. Вось это что? Это не нагрузка на бюджет? Добра, давай до іншых тэмаў. А Мошаса Лукашук не приглашает, боится, что тот правду скажет про визит Коула, пиша Просто Джек. Просто Джек, а вот мне цікава про само існаванне такого эксперта, як Аркадий Мошас. Вы адкуль даведаліся? А не... вот, может, з Радио Свободы. Я с ним столько годов интервью роблю, один из моих любимых экспертов. Не тяни все на себе. Да, просто яшчэ раней до тебе я з ім познаёміўся уже колькі там под 20 годов, як ён у нас у эфир прыходзіў. Ну и не только. А вот не берете вы его, оказывается. Да, не беру. Но не далі як завтра будзе у нас у эфиры, так что боимся, конечно, але зовем. Это кто писал? Это, может, твои сябры писали такие комменты? А, каб я прорекламовал завтрашний эфир с Мошасом. Ну, может быть, конечно, и так. Просто Джек тебе вылечили. Как про Вожика Патрыёта писали, что он позаштатный супрацоўнік Еврорадио, так вот и Джек. А дороги нема сегодня еще? Не, дорога что-то как-то где-то гуляет, да. Так вот, раз уже про Коула заговорили, то бок про ЗША, давай про ЗША и поговорим. Дарэчы, да, давай про Коула. Ты нам про пакуль Мошас, может, ты нам правду про визит Коула скажешь? Нет, я ничего не веду, я ориентуюсь тых официально доступных дадзеных, якія ёсць у СМИ, ну и плюс некими размовами, конечно, с обменом информацией, что-нибудь выпытываю у людей з нашага беларускага дэмакратычнага асяроддзя, якія, ну, маюць, скажем, доступ до гэтай тэмы. Так что вось, что мы еще можем ведаць. В Вашингтон я не звоню, и мне оттуль не докладывают. На жаль, было бы цікаво, конечно. Ну, ты просто не звонишь, а так вот позвонил бы и доклали бы. Да. Ну, кажется же, можно написать Коулу в Твиттере, да, и он откажет. Хороший, дарэчы, способ. Там, ну, столько разоў было уже, он белорусским, ну, там, активистам, политологам отказывал на некие реплики. Вось. Я думаю, он, конечно... Галоўнае так шматзначна отказать, там, типа, хутка. Хутка, вот ён хутка, не будем брать хутка. По гістарычных мерках хутка, напэўна, ён все-таки приедзе, но гэтая сустрэча Лукашэнкі з Рыбаковым, прадстаўніком Беларусі ОАН, які за адсутнасцю беларускага амбасадара у ЗША фактычна выконвае гэтую ролю, ну, такога камівіяжора, такого пасярэдніка в гэтых перамовах, ён галоўны в гэтым сэнсе. Так што Лукашенко з ім сустрэўся і там даволі шчыра сказаў, што
Вось давайте працягваць, што ў нас там так мы даслалі свае прапановы, яны нам даслалі, то бок пацвердзіл, што нічога не спынілася, што ідзе гэтае актыўнае, ну скажем, стасаванне, вось кантакты. І тут некаторыя нашы палітолагі ці журналісты выказваюць меркаванне, што ўсё можа быць ужо і скончыцца, і как бы взаемнага інтарэса няма. Я з ім не згодна, я его не падтрымліваю. Я лічу, взаемны інтарэс ёсць найперш у Лукашэнкі. Вось любы момант, да, гэта можа неяк абарвацца з боку Амерыкі. Пакуль ёсць Коул, ён за это адказны, ён мае эту пасаду, ён будзе прадпрымаць все, што можна. Але ж, наколькі я разумею, ён да восені толькі. Так, вот я про это кажу, але там з нейка скончыцца, но это ж один подпіс, там одна хвілінка працягнуць далей. Вось, а можа, Трампу в нейкім чынам перастане Беларусь быць цікава. Я так не лічу. Пакуль ідзе расійска-украінская вайна і беларускі фактор трэба улічваць, я думаю, спецпасланнік павінен прысутнічаць, і чаму бы не, нават пасля таго, як штосьці там часова скончыцца, будзе нейкае замірэнне. То бок я лічу, што ёсць і інтарэс ЗША, ёсць інтарэс і Беларусі, который Лукашенко даволі выразна ў гэтым сустрэчы з Рыбаковым падкрэсліў, і я бы себе яшчэ дадаў, што ён павінен спяшацца, бо розныя прагнозы, але там выбары, да, все ведаем, Конгресс ЗША, может быть, ситуация с Трампом поменяется в тым сэнсе, что его оппоненты демократы выигрываюць гэтыя выборы, ён там будзе больш складана ему праводзіць там нейкую свою палітыку. Я вот абсолютно нават гэтыя аргументы не так уж вельмі ўспрымаю. Дарэчы, я пачуў... выйгрываюць демократы, і што? Чому бы Колу не працягваць беларускую тэму? Ладно, слухай, наконт Трампа, я не спецыяліст у адрозненне ад цябе по амерыканскай палітыцы, там все это ўсё, але калі ўсё ж таки яны, Трамп і яго партыя прайграюць гэтыя выбары, я пачытаў такое, што гэта падвышае пагрозу, што Трампу высунуць імпічмент. Напэўна, да, але ён ніколі не ажыццявіцца в рэальнасці. Маецца на ўвазе, імпічмент жа было яго ўжо пры першым тэрміну, і працягвала быць прэзідэнтам. Па-першае, гэта малаверагодна, што адбудзецца. Па-другое, ніхто там не збярэ ўжо там 2/3, каб это Трамп реально адхіліцца ад улады. Ён на першым тэрміне, можа, ўжо людзі забылі, мел імпічмент і працягваў працу, гэта не перашкаджае. І гэта можа ствараць для яго, скажем, неспрыяльную палітычную і асабістую атмасферу, калі там будуць на яго павялічвацца, скажем, нападкі, аж да разглядання в Кангрэсе імпічмента. Конечно, яму будзе менш да міжнароднай палітыкі і там да Беларусі тым больш. Але ж я кажу, кожны раз, калі такое кажуць, ёсць пэўныя людзі, чыноўнікі, ёсць пэўныя людзі ў дзярждэпартаменце, якія адказваюць за беларускую тэму. Ёсць Коул, і яны будуць працягваць працу незалежна ад таго, колькі людзей выйграе на гэтых выбарах дэмакратаў ці рэспубліканцаў. Я бы этот чыннік абсалютна не перабольшваў бы. То, што кажуць, Трамп стане там кульгавай качкай, так, і вось, і што? І што, ён перастане займаць сваю пасаду? Нет. І чыноўнікі гэтыя будуць працягваць. То бок, гэта все-таки не настолько вырашальны фактор. Але больш Лукашенку трэба спяшацца і за таго, што можа быць, як многія кажуць, осень, такі час, калі ўжо можа быць больш верагодна, што наступіць замірэнне паміж Расіяй і Украінай. Тут цяжка сказаць, яму это плюс ці мінус, маецца на ўвазе тое і тое. Але ў любым выпадку гэта зменіць неяк сітуацыю, і прыйдзецца па-новаму будаваць тактыку, стратэгію, а пакуль яна не змянілася, трэба лавіць то, што ёсць. Вось. І таму, я думаю, ён будзе працягваць, і мой прагноз, што паколькі ты мяне так рэдка запрашаеш, да наступнай нашай сустрэчы Кол прыедзе в Беларусь. Вот так што будзеш, бедняжка, не запрашаць мяне, пакуль Кол не прыехал, каб мне не згамбіцца со сваім прагнозам. Я, бедняжка, буду яго запрашаць, каб ён не зганбіўся со сваім прагнозам. Вот уже я наадварот буду, не буду запрашаць, каб ты зганбіўся. Да, это мы ведаем. Дарэчы, давай вось про Трампа. Ты ўжо лічыў, якая гэта па ліку была перамога Трампа над Іранам зараз? 17-я ці якая там, 18-я? Да, ён, конечно, пераносіць гэтыя свае прынцыпы бізнеса і жыцця ў гэтым даволі, скажем так, строгім рынку нерухомасці в Нью-Йорку. Полубандитски сцвярджаюць, так, во всяком разе, его оппоненты и в розных там книгах и в масс-культуры на политику. А вот в политице не заўсёды так удаецца. Иран нібыта там все, а тут ён уже не все. И зараз
что Трамп не спадабалось, скажа: я вот не хочу забивать людей. Ну, абсолютно правильная фраза. Может быть, трэба неяк дамовіцца, але в любым выпадку это так з Россией Украины, калі Россия, не ведаю, калі все-таки пойдзе на дамоўленасць, это будзе не тое, што Расіі хацелася, і, дарэчы, не тое, што Украіне выніку хацелася б, ну, ад пачатку. І так і Трамп з Іранам. Тут же уже хараство будзе в тым, задача, каб любое мирное пагадненне, калі он будзе заключана, прадставіць як сваю перамогу. Ну што ты смеешься? Тут любы палітык так робіць. Просто Трамп это робіць найбольш, скажем так, шчыра, адкрыта і пад смех усіх вакол, ну, але іншыя гэта робяць, захоўваючы нейкі сур'ёзны твар і так сказать, ну, скажем, прикрываючыся нейкімі высокімі матэрыямі. Слухай, ну, вот калі просто паглядзець на тое, што адбываецца, як дзейнічаюць. Вот 51-м штатам ЗША яшчэ недавно была Канада. А зараз уже, глеючы па малюнках, якія Трамп у сябе посціць, это стала Венесуэла. Тоже 51-м штатам. У іх будзе 2 51-х штата? Мы уже про Гренландию забыли. Она ж была уже на картах там США. Ну, это такое, ну, скажем, не самое, может быть, правильная и приемная уласцівасць Трампа. Все гэта выпендрёж, пижонство, якое, ну, навряд ці ж он сам малюе. Там ставить его команда в соцсетках, а ён это ухваляе, ну, как бы, не пярэчыць. Такі его стыль нам непривычны і, ну, конечно, які я, напрыклад, не ухваляю в міжнароднай палітыцы. Але калі ты спытаў, ну, про Иран, то тут есть же объективные супярэчнасці. Конечно, Израиль хотел бы, каб Америка воевала з Ираном до апошняга американского солдата. Ну, вось, Трамп не хоча і опираецца на то, что вот казал я уже неяк в одной из наших программ, впершыню ў гісторыі, фактычна впершыню ў гісторыі, как бы, ну, рейтинг, як сказать правильно, ухвалення Израиля в США опустилася і менш 50% там в конфликте с, ну, с палестинцами, умовно скажем. І гэта ён таксама павінен улічваць, бо, ну, вось пасля гэтых, ну, нарастае гэта, ну, не толькі сярод, што раней было сярод левага крыла дэмакратычнай партыі, там просто антиизраильский и нават антисемитизм реальный там мейнстримом стал в этом левом крыле, который там, ну, ассоциируется там АОС, Мамадани, вот такие радикальные по американских мерках, скажем так, политики. Але и справа там такие вядомые, як Карлсон той же, то бок прыхільнікі Мага, прыхільнікі Трампа, Меган, вось, жанчына такая вельмі вядомая журналістка, Меган Келлі, яны, ну, скажем, сталі на такі антыізраільскі бок. Ну, я б нават не сказал бы антыізраільскі, но то, што не трэба гэта вайна Амерыцы, і не трэба гэта абсалютна для інтарэсаў Вашынгтона весь час абараняць Ізраіль. І ён то ўлічвае, і то, што зараз, ну, я больш схільна лічыць, што ён все-таки будзе ісці на нейкі так ці іначай мір, но его задача будзе прадставіць гэта як сваю перамогу, а тут же іранцы яшчэ ўпёрліся, каб ён все думае, що ж вы не пагаджаетесь, я же, можа, там саступіла, і там штосьці вам, а вы все ўпёрлись. Вот это, конечно, ему непрыемна, і он там і кідаецца, то зноў разбамблю, то зноў не хочу никого забіваць. Вось, все гэта залежыць, але, ну, ясно, что все гэта такія палітычныя выкрутасы, каб чего-то добиться. Моя версия, что все-таки он добивается мира, не хоча. Он зноў праводзіць нейкую такую рашучую аперацыю. Уже немного у Амерыцы на гэта военных сил, і з улікам таго, што і так было столькі затрачана, і, як многія кажуць, скажем, без толку, да, то, ну, навошта яшчэ адна, сэнсу я не бачу. Узгадалі Венесуэлу, пакуль далёка не адышлі. Я прачытаў навіну, што там рыхтуецца ці уже будзе адбывацца круглы стол, што праўда галоўную лідарку апозіцыі, здаецца, не запрасілі, але круглы стол. І вот координацыйная рада подпісала там некае сваё рашэнне, прыняло аб круглым столе. Венесуэльскім шляхам ідзем, наколькі там-то вот, здаецца, как бы уже ўсё ж таки будзе гэты круглы стол, а тут наколькі гэта рэальна. Правда, не выканана адна адрозненне. Куль американскі спецназ никого не выкинул. Дразды не наведаў, да? Дома, дзе он там зараз больш абітае. Вось. І гэта одно істотнае адрозненне, так? І больш за тое, сваімі шашнямі з Трампом, я перакананы, а Лукашенко в тым ліку менавіта
скажем, забяспечвае себе вось ад такога варыянта, так? Пэўны момант ён ужо зразумеў, што адзін толькі Пуцін не з'яўляецца 100% гарантыяй яго безбеднага існавання, без праблемнага перахода, то, што называецца транзіта ўлады. Таму ён себе хоча забяспечыць 3 галоўныя кіта, так? Гэта Расія, паколькі она, можа, не такі галоўны кіт, но для Беларусі она самы важны кіт і традыцыйны для Лукашэнкі, плюс Кітай, вось, плюс вот Амерыка хоць нейкай ступені, хаця бы, каб там не была ворагам, не планавала тут перавароты, і гэтага ён, в пэўнай ступені дабіваецца. Так што, да, тое, што дзейнічае Венесуэлі, но спачатку, безумоўна, скінулі, скажем, забралі, судзяць цяпер Мадура, і ясна, што тыя эліты, якія замест яго селі, з яго ж партыі, над імі вісіць, скажем так, амерыканская пагроза, вы хочаце паўтарыць яго лёс? Мы это можем забяспечыць. Так можа быць, для агульных всіх нашых з вами інтарэсаў лепш, калі выступіце ў дыалог з апазіцыяй, за гэта мы вас не будзем сажаць, страляць, вось, а вы зможаце неяк падзяліцца уладай, а можа быць і прыйсці да нейкіх дэмакратычных выбараў, на якіх зноў-такі вы зможаце, можа быць, і альбо выйграць, альбо атрымаць свае там нейкія месцы, мы вас не будзем пераследаваць. Гэта так, як робіцца. Конечно, в ідэале б хацелася б, каб всіх, можа быць, венесуэльскай апазіцыі всіх іх пад суд і все такое. І нам бы хацелася б, безумоўна. Але рэальнасць паліцыя такая, што часам даводзіцца, альбо дзейнічаць пакрокава, альбо дабівацца хаця бы то, што можна дабіцца. І ў гэтым сэнсе, памятаеш, калі все это адбылося, людзі былі скептычныя наконт Венесуэлы, там, нічога не зменіцца, Трамп автакрат, вот ён, як бы мы не матюкалі Трампа, но трэба прызнаць, змянілася, выпусцілі палітзняволеных, цяпер ужо нейкім чынам, не ведаю, наколькі гэта будзе сур'ёзна, пакуль не гатовы так ацэньваць, будзе нейкі дыалог з апазіцыяй. Так, галоўную апазіцыянерку не запрасілі, но гэта ўжо, так сказаць, прадмет перамоваў. Тыя, хто зараз замест Мадура там, его ж партыя, его ж каманда кіруе, яны, відаць, уперліся і сказалі, мы будзем размаўляць только вот с этими. Амерыка в дадзеным выпадку выбрала такое, што, трэба, каб працэс ішоў. Ты так трошку ухіліўся, ці не закрануў тэму, наколькі ты ўсё ж такі бачыш перспектыву вось гэтага ўжо ухваленага каардынацыйнай радай новага склікання круглага стола? Я ж уже калісьці гаварыў, калі журналісты задаюць пытанне, ты не хочаш адказваць, пачынае адказваць пра нешта іншае, і нармальны журналіст адразу забудзе, пра што ён пытаўся. А ты такі настойчывы. Ненармальны. А ты як высокі прафесіянал адразу паўтараеш гэтае пытанне. Знаеш, як бывае аб інтэрв'ю. Нет, вы все-таки мне не адказалі, вы мне адкажыце на гэта. Мы ж з табой разам вучыліся. Все там вучыліся, не все сталі добрымі журналістамі, это не гарантуе. Я не то, что отхиляюсь так, я перешел на Венесуэлу, бо про нас трошки нема мне что сказать, шансов ніяких, скажем так, пакуль что. Слухай, добра, давай мы перакінем іншы мостик. На зараз шансов ніяких, вот мой отказ. Але калі ўсё ж таки браць без гэтага нюанса, это не значит, что Координационная рада не может заявлять. Мы ставим некие задачи, мы змагаемся за демократию, за, так сказать, поход Беларуси в Европу, это наша мета. Але зараз можем сказать, шансов ніяких. Але это не значит, что не трэба про это говорить. Так, адпрацаваў ўсё ж таки перад каардынацыйнай радай, ўсё ж таки, але давай вернемся. Слухай, возьмем Венесуэлу і палітвязняў выпусцілі. Да, мы гэты чыннік, што там Мадура дзе знаходзіцца, а Лукашенко там сябруе з Трампам, пакуль пакідаем, але нейкія змены адбыліся пад уплывам ЗША. Палітвязняў выпусцілі, круглы стол пачынаецца, наколькі я разумею, і пра там нейкія рэпрэсіі таксама ў Венесуэле не чуваць. Там ці яны сталі там небачныя, ці яны спыненыя. Я думаю, я читал, что их фактично спынілі. Спыненыя рэпрэсіі. Ці можна разлічваць, што такім жа ў прынцыпе працэсам будзе ісці шлях і ў Беларусі? Палітвязні выходзяць, працэс перамоўны працягваецца, дойдзе да, можа быць, сапраўды не толькі вызвалення палітвязняў, а і спынення рэпрэсій. Я сёння у агульным там нашым чаце... Нет, там нема.
Да, тебе там няма, но ты его читаешь перыядычна. Я пачуў такую фразу. Ну вот калі на дварэ мінус 25 было, а стало мінус 7, гэта ж ужо змена да лепшага. Так не адліга, канешне, да. Але да лепшага. Конечно. Будзе такое? Я бы сказал, что минус 25 изменится на минус 22. Минус 7 – это занадто оптимистичный прогноз. И в этом сенсе, ну, коли уж почать по порядку отказывать на питание с Венесуэлой параллель, уже ты правильно мы с тобой сказали, какая основная отрознение, але еще основное отрознение, что побач с Венесуэлой нема России, которая ее покрывает, так, она далековато. Она находится в той самой заходней частке, которую Америка лічыць, так сказать, своей вотчиной, а Россия лічыць Беларусь сваёй вотчынай, і Беларусі там ці то размещена, ці то не размещена расійская ядерная зброя, это, конечно, фактор. То бок, ну, любое беларускае пытанне, оно в таким вот геапалітычным сэнсе, на жаль, не можа ўспрымацца без адрыву ад стану России і стану расійска-амерыканскіх адносінаў. Другое, ну, вот памятаю, пачатку года там былі у нас на свабодзе яшчэ такое, мне запрашалі прогноз на год, я казаў, палітвязні будуць выходзіць, але рэпрэсіі не зменшацца, кардынальна не зменшацца. Пакуль на што у нас уже жнівень, ну абсалютна так, да, і нават яны рэальна не зменшыліся, пастаянна неяк знаходзяцца. Ну, там по-рознаму статыстыка, там все-таки, напэўна, ну, узровень 22-23 нема, правда, напэўна, зараз менш, але факт, як сістэма яны не зменшыліся, і можа быць, да, з мінус 25 будзе там на мінус 20 ці мінус 15, калі ўжо браць гэтую аналогію з тэмпературай. Вось, просто ад таго, што типа патрабавання амерыканцаў, ці пад просто таго, што ўжо як бы няма каго рэпрэсіраваць, вот яны па гэтай прычыне зменяцца, а не таго, што ўлада зменіць да іх стаўлення. Дасюль, ну, людзі-то ўжо в Беларусі, хто палітычна актыўна, разумеюць, што не пісаць нельга, не лайкаць нельга, не трымаць тэлефоне нейкія спасылкі нельга, штосьці прачытаў, адразу выкінуў. Людзі, канешне, не хочуць падстаўляцца пад тыя ж самыя рэпрэсіі, і тым не менш весь час кагосьці яшчэ знаходзіць. Нават недавно было, што чалавека там за 20-й год, там 17-гадовым был, осудили. То бок, ну, вось, ну, мой адказ, так, палітвязні будуць выходзіць, і, конечно, амерыканцы будуць ставіць, ну, паколькі ўжо один раз про гэта Коул заявляў, то я думаю, ну, тут цяжка сказаць, наколькі актыўна, бо яны сыходзяць з таго, што давайте добивацца то, што магчыма добиться, но яны будуць заяўляць, што можа ты і, так сказаць, спыніл бы рэпрэсію. Вот, дарэчы, памятаем, што пасля этой заявы Коула вот как бы все гэта трошки і прыпынілася. Там две, ну не то што версія, а два аспекта. Першае, што амерыканцы замнога запросілі уже вот тым ліку гэтым, а другое, што афіцыйны Мінск запрасіл зняць тыя санкцыі, которые амерыканцы не збірались здымаць, і сказалі, не-не-не, что-то вы тут разбежаліся. Вот гэтым выклікана пауза. Але, ну, мой прогноз справіцца не, што пауза это павінна спыніцца, і Коул яшчэ раз прыедзе. Вот, але, ну, палітыцы дзяржавы з улікам таго, што вот они уже так выбралі, яны реально баяцца, што калі толькі гэтыя, скажем, цуглі адпусціць, то гэта беларускі конь, да, цуглы на коні, это беларуская пагоня зноў разбежится, так, і дойдзе до нового 20-го года. Таму яны, не таму ж яны такія вось нерацыянальныя, злобныя. Это ж, ведаеце, вечныя фразы у нас такія аптымістычныя, кшталту мы уже перамаглі, і сярод гэтых фраз яшчэ ёсць такая фраза: рэпрэсіі не працуюць. Но яны працуюць, на жаль. Яны працуюць, і адзін з нашых самых там важных аналітыкаў папулярных неяк прызнаваўся, што ён пераацаніў магчымасць, што нельга доўга сядзець на штыках. Можа быць, весь час нельга, но даволі доўга можна. Вось, Лукашенко што зараз і робіць. Вот. І рэпрэсіі працуюць в тым сэнсе, што ныне палепшаюць там эканоміку, міжнароднае становішча краіны, яны працуюць для этой вузкай абсалютна задачы захавання ўлады і, ну, скажем, не даць людзям выпрастацца, разгарнуцца, адчуць сябе зноў свабоднымі людзьмі. В гэтым сэнсе, ну, мне здаецца, яны, магчыма, з меншай інтэнсіўнасцю, безумоўна, гэта вельмі верагодна.
але будуць працягвацца. Давай на завяршэнне закранем одну тэму, тым больш ты хацеў выказацца на гэты конт, і я не ведаў, наколькі ўсё ж таки тут ёсць табе што сказаць, выглядае на тое, што ёсць, тым больш што я ведаю, што я бачыў такое параўнанне вось гэтай сітуацыі з наплывам з нелегалаў з Марока у іспанскі гэты, як правильно называется, анклав, эксклав, нешта там по-рознаму называюць, параўнанне з міграцыйным крызісам, да, з міграцыйным крызісам, які ў 21 годзе ладзіўся там з тэрыторыі Беларусі, не будзем там Лукашэнкам, Пуціным ці яшчэ кім, але такая вось гібридная міграцыйная атака на Еўропу. І вот гэтая сітуацыя. Ці сапраўды параўнальна, і якія пагрозы ад гэтай сітуацыі для Еўропы? Я думаю, параўнальна, што з тым за гэтыя 5 гадоў уже абсолютно доказана, што была арганізавана перш за ўсё афіцыйным Менскам тая гібридная пагроза для Польши, тая міграцыйная пагроза. Открываліся агенства, набіралі там людзей, запрашалі іх прыязджаць Беларусь, гарантавалі ім, што яны змогуць прайсці праз беларуска-польскую мяжу. Все гэта было арганізавана, паколькі да гэтага там не было. Беларуская дзяржава паводле сваіх дамоўленасцяў з еўразвязам змагалася з этой нелегальнай міграцыяй. Кожны там, ведаеш, месяц, тыдзень дакладвалі, колькі затрымалі, так? Вось, паколькі еўразвяз гэта в тым ліку і аплочваў там павелічэннем нейкіх выдаткаў, грантаў. Гранты не только апозіцыянеры атрымліваюць. Беларуская дзяржава атрымлівала ад Европы гранты актыўна на палепшэнне гэтай інфраструктуры. Ну, скажем так, до 2020 года дакладна лукашэнкаўская сістэма дзяржаўная была самым галоўным, як назваць, грантасмокам. Так, менавіта. І ездзілі, так сказать, в костюмчиках во всей этой Брусселі, удзельнічалі паўсюль. Вот. Але і яны сказалі, раз вы супраць нас ввели санкцыі, мы тады адмаўляемся, беларусы сказалі, афіцыйны Менск, мы адмаўляемся выконваць свае эти абавязкі, как бы, де-факто сказали, неофициально. И пошла этот мигрантский кризис. Чаму параллели з гэтым сеута? Зараз шмат, мы не все можем ведаць, шмат пишуць, но там такая ёсць, что было там, две краіны даволі, востра паміж сабой там конкуруюць, Алжир и Марокко. У іх там праблемы, вось, і там было пагадненне Іспаніі з Алжырам, літаральна за 2 тыдні пішуць да гэтых падзеяў. І, паколькі ёсць уже розныя версіі, я, дарэчы, не лічу, што все, што любые версіі, які называюцца, это канспіралогія. Сказалі, вот мог Ізраиль прыкласці да этого руку, як заўсёды, да? Але чаму бы не? Ізраиль там на ножах з урадам Санчеса, з левым урадам Іспаніі, Санчес на ножах з Амерыкай не дазваляла амерыканскім самалётам падчас аперацыі ў Іране дзейнічаць праз іспанскія базы на іспанскай тэрыторыі, амерыканскай базы. Карацей, то, што гэта справакавала нейкая іншая дзяржава, цалкам магчыма. Але все-таки больш спасылаюцца на гэтую дамоўленасць там з Алжырам, і вот Марокко вырашыла адпомсціць іспанцам. Так ці іначай, по той ці іншай прычыне сапраўды Марокко вырашыла вось это адпомсціць за штосьці Іспаніі, і ясна, што вот гэтыя людзі, якія прарваліся, яны, гэта стала дазволеным толькі, зараз ёсць кадры нават, так там ездзяць на, умоўна скажем, грузавіках, аўтобусах гэтыя людзі да мяжы з мараканскай тэрыторыі. Вось, то бок адмашку далі, канешне, улады Марокко па нейкіх сваіх прычынах, ці хтосьці ім там падсказаў, ці самі гэта відавочна. Это один аспект. Другі аспект, што зараз все абмяркоўваюць, што Іспанія была не гатова, хаця, дарэчы, давайте ее пахвалім, но з таго, што мы ведаем на сённяшні дзень, з гэтых амаль 50 тысяч, там 48 500 уже вернули назад. Ці вернуліся, ці яны пабылі там, паглядзелі, уже, скажем, рабаваць няма чаго, там прыйшла эта паліцыя іспанская, армію прыслалі, і, ці самі, ці іх іспанцы выправадзілі, то бок не трэба так ужо лямантаваць там пра бессілле Еўропы і то, што вот Іспанія там здалася там, па-перша, гэта ж все-таки не матэрыковая тэрыторыя Іспаніі, яны туды праніклі, а як адтуль пранікнуць на матэрык, это вельмі цяжка. Яны на тэрыторыі Іспаніі, але што з таго? 1-2 дні пабылі без ежы, без нічога. І калі б Іспанія пачала, як адна нямецкая палітык з левых запрасіла, я просто был в шоку, да, ад гэтага допісу, это нямецкая хваля перапасціла,
и вошло это в соцсетках. Я, пробачьте, не могу вспомнить ее прозвище, но она представница в парламенте Бундестагу партии левых. Все, кто проник на территорию Испании, так или иначе, повинным им всем дать жилье, ежу и социальные доброты. Это не придумано. Это она заявляет в парламенте. И вот ты думаешь, это сюр, это некая уже, так сказать, гумор. Нет, это не сатыра, это реальные политики так реально заявляют. Вот чем проблема. Вот чем проблема, а не в тым. Проблема в тым, что они, разок проверили, але ж гэта заўсёды, марокканские улады будуць цяпер трымаць в якасці інструмента, як Лукашенко. А лукашэнкаўскі інструмент здулся, паколькі палякі пабудавалі высокі плот, поставили там ахову, и не глядячи на ціск всіх, как сказать, осторожно, всех тех людей, которые казали, что поляки повинны пропускать гэтых милых мигрантов себе на территорию и давать им социальную оборону, нет, яны дзейнічалі паводле сваіх европейских законов. Парушальник межи не повинен ее порушать, его трэба отсылать назад, а межу трэба узмацняць и не дазваляць порушать закон, бо пераход межи — это парушение закона в любой державе. Вось. Так вот, Марокко, як в свой час памятаеш, в 15-м годзе славутым сирийские падзеі и першы такі вялікі мігранцкі крызіс в Европе в 15-м годзе, Турция фактычна кіравала гэтым тады крызісам. Таксама у ёй былі праблемы з Евросоюзом, она просто гэтых сирийцаў, якія они утекают от войны. Они утекли от войны в Турцию и в Ливан. Там жили. Не так уж, конечно, добра, но але жили, мели ежу, мели нейкія гроши, а тут Турция сказала, идите-ка вы в Европу, мы дозволяем, и дозволила. Вот это был 15-го года кризис. Вось того. И то бок это больше такая, одночасова, вот то, что мы казали, это такая оценка тактичная того, что было, але, конечно, есть и больше стратегичные оценки, які зараз бурлить все соцсетки, наколькі вось Европа мае, скажем, силу оборонять себе от нелегальной миграции, калі внутри Европы таких полно политиков, якія гэта ухваляюць, которые кажут, что это добра, вось, и в целом ставится до гэтага максимально позитивно, миграция это добра. Есть политики, якія кажут, нет, миграция ничего доброго не приносит, такая неконтролированная, не та, которые люди там посылают там запыты, чекают, как вот многие белорусы там до 20-го еще и 50-20-го чекают там дозволу и легально прибывают в краину. Мы же скажем про іншае. Так что вот скажу нашим глядачам, мне уже показывают, что наш час заканчивается, я зусім не супраць, вот в принципе думку в этом сенсе закруглил. Дякую вялікі. Вось такая закруглённая і добрая думка ад Віталя Цыганкова, палітычнага аглядальніка і вядоўца праграм на Белсаце. Дякую вялікі, Віталь. Глядзіце яго выступы на яго аўтарскай праграме. Ну і безумоўна, не забывайце подписываться на YouTube канал Еўрарада. Не ведаю, правда, калі наступны раз Віталь будзе у нас в эфіры, трэба дачакацца, пакуль ён наблажаецца сваім прагнозам. Ну але тым не менш, гэта ўсё жарты, заўсёды рады бачыць у нас у студыі в эфіры. Да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве.